Их роты были широко разъявленные и постоянно стекали слиной, як зламанные краны. Их зубы были вышарбленные и зламанные. Промежки паміж імі былі настолькі запоўнены нечым падобным на кавалкі і аскепкі костак, што яны літаральна трэскаліся ад ціску. Неўзабаве гэтыя людзі пачалі нападаць на новапрыбылых. Яны валілі іх на зямлю. Мы лепш не будзем распісваць астатнія. Некалькі чалавек паспелі ўцячы і схавацца ў дамах. Менавіта там мы сталі сведкамі таго, што адбылося далей. Істота ў небе апусцілася на горад. Яна была велізарная. 15, можа 20 футаў у вышыню. У яе не было геніталій. І па форме цела або па рысах твару было немагчыма вызначыць яе пол. Твар быў прыгожы, анёльскі. Як тое, што намаляваў бы Мікеланджела.